DJ і Peace Arch Films прадстаўляе у супрацоўніцтве з Blue Rider Pictures і Golden Island Media. Божа, гэты хлопец ужо саграшыў. Бо калі гэта тое, што мае адбыцца, усё, што я хачу папрасіць, гэта правільны шлях, якім я мушу сыходзіць. Я прашу, каб ты выратаваў гэтага брата. Усё ў тваіх руках. Кроўны брат. Мой бацька спартовы адміністратар. Яны пазнаёміліся з маёй мамай, калі ён толькі пачаў адвакатам мясцовага клуба з NBA. Мама кіраўніца групы падтрымкі. Яны былі разам дастаткова, каб нарадзіць мяне і маю сястру Тошу. Бацька сышоў, калі мама хадзіла малодшым братам Вінсенам. Бацька валачыўся за кожнай спадніцы, і мама выпхнула яго прэч. Мама ганарлівая. Нават не брала аліментаў, што азначала для нас галечу. Такая ў нас мама. Здаралася, што якое з часу апошняга візіту? Не, нічога такога добра. У 12 я зблытаўся з вулічнымі шпанюкамі. І вось ён я. Бацькоў няма каму клапаціцца пра мяне на гэтых вулках. Шпанюкі дапамаглі мне, і я зрабіў сёе-тое для іх. Я зрабіў гэта, бо гэта мой раён, і цяпер я магу прайсці па вуліцы, і мяне не падстрэляць. Джей Боун быў мужик, трымаў раён у чорным целе, рабіў, што хацеў. Той, хто пераступаў яму дарогу, не дажываў да таго, каб пра гэта распавесці. Ён быў мне як старэйшы брат. Аднойчы я нарваўся на кулю, але не памёр. Аднак у мамы не было грошай на больніцу, і яна саступіла, паслала мяне жыць з бацькам. Праз які час Джей Боун укляпаўся ў крымінал, і ад тых дат яго не відаць, але я ніколі не забываў, адкуль я. Чорны, як сам, з вяртаннем. Мы па-ранейшаму займаемся гэтым. Ага, так. Усё зроблена? Ага, я парупіўся. Ні пра што не трывожся. Малайчынка чорны. Ды без праблем. Рэджы, даражэнькі, як наш чэмпіён маецца? Здароў, як яно? Давай, хлопча. Гэй, Рэджы, хопіць браць бясплатна, чалавеча, мяне ж звольняць. Кінь, дурное, Філ, я галодны як воўк. Дай хоць мінералку ўзяць, ці што яшчэ? Добра, бяры, толькі для цябе. Возьмеш першую змену? Не магу, у мяне чарга ў лекара.
Не, я магу. Не, ён, не, ды не, ніякім чынам. Слухай, калі зробім гэтым парадкам, дык у плэй-офе ў нас усё ўладкуецца, мы ж зробім так. Здароў, брацек, маешся добра, дрэнна, як сам, усё як мае. Што тут цябе? Пакажы. Джэй? Я падумаў, што гэта ты. Як сам, чалавеча? Гэта ж я, Рэджы. Хлопчык-званочак? Так, чалавеча. Званочак, як сам, гэты хлопец. Здурнець можна. Выгнала яго як. Глянь на сябе. Рады бачыць цябе. Выглядаеш шыкоўна. Халера. Рыхтуйся да вайны, якія праблемы, браце? На всякую бяду ў Амерыцы развялося ўсякай поскудзе. Трэба быць гатовым. Цяміш, што да чаго? Мне пляваць, як ты ў гэта ўкляпаўся. Нават не пытаюся, файна выглядаеш, халера, як сам? Ты нармуль? Беражы сябе, тут шмат шпікоў. Ім толькі палец пакажы, асцярожней, браце. Файна выглядаеш. Не знікай, не буду, звані. Слухай, у нас тут пагулянка праз тыдзень, мо скокнеш? Ага, я вольны, але зараз трэба бегчы. Браце, бацька будзе злавацца, ты ж яго ведаеш. Ага, твой бацька. Так. Ты ж яго ведаеш. Ну, пакуль. А шасцёркам не вытаркацца. Хвост пісталетам. Звані. Не паверыш, каго я сёння сустрэў. Ды бачыў я. І я не хачу, каб ты з ім зблытаўся. Гэта толькі пытанне часу, пакуль ён не сядзе зноў. Ну так, ён зрабіў колькі памылак, мы ж абодва ведаем, ён не адзіны, хто робіць памылкі. Я не адмаўляю, што я часткова адказны за лёс Джэя, я не адмаўляю, але ён злодзей і бандыт. І ўжо не важна, за якое злачынства ён сядзе. Ён коціцца долу, і я не хачу, каб ты каціўся разам з ім. Тут што, нехта ёсць? Хто тут, халера? Катаракта пагоршылася, татка. Джэй? Так. Гэта я, тата. Прыйшоў адведаць бацьку, малайчына. Налі сабе выпіць. Што ж ты творыш? О, божа мой! Забяры мяне ў больніцу, я памру ад страты крыві. У цябе няма права так са мною абыходзіцца. О, божа! Ты тут вырабляўся, нібыта ты на раёне. А як нейкі гангстер, ці шпанюк, ці кім там? Я ведаю, дзе ты жыў раней, аднак ты там больш не жывеш. Пачынай быць тым, хто ты ёсць. І хто я ёсць? Маладзён, якому ёсць што губляць. Дзянькі раздаўбайства для цябе мінулі. Ты будзеш працаваць у офісе, пачнеш у аддзеле маркетынгу, будзеш пераходзіць з аддзелу ў аддзел, пакуль не падбярэш, што табе пасуе. І не думай, што тата зробіць твоё лёгкае жыццё. Будзеш працаваць ад цямна да цямна, вось так вось. Халера, што ты творыш? Я ж тебе ніколі моцна не біў, хлопче, толькі хацеў, каб ты стаў мацнейшы. Што ты творыш? Як прыём у лекара? Ды нармальна. Старыя болькі. Я ўсё яшчэ злую на таго хлопца, што ён даў цябе падстрэліць. А ёй, тата, вінаваты не ён, а я. Можа, памяняем тэму, адразу пачынае балець галава. Добра, хай сабе. Ты галодны? Куды паедзем? Усё адно, абы было адчынена.
Трэба спыніцца, зняць гатоўку з банкамату. Паехалі, браце. Трэба злавіць таго чорнага. У Хойдаў? Усё як мае, яска. Ведаеш, я хацеў пачакаць да вінсавага выпускнога, каб сказаць табе. Але думаю, цяпер самы час, у мяне ёсць для цябе сёе-тое. І што гэта? Гэта для цябе. Што гэта? Калі праз год ты давядзеш на справе, што можаш быць адказным, дык я ўвогуле падару іх. Рабі з імі што хочаш, але ты мусіш даць абяцанне. Якое? Я хачу, каб ты трымаўся як найдалей ад Джея. Тата, на прамілы Бог, абяцай. Добра. Абяцаю. Пачакай хвілінку. На бягучым рахунку $100,000. Холера. Ратунку! Хто-небудь, дапамажыце! Трымайся, халера, памажы хоць хто! Гэта трагедыя, смерць брата Бенсона. Незаступная страта. Не толькі для сям'і, але і для ўсяе грамады. Мы лічым яго сумленным членам грамадства, але не толькі. Шмат каму ён быў сябрам, і мы мусім трымаць нашых сяброў у думках і малітвах, у сэрцах і памяці. І як жа зрабіць нам гэта? Не спакушацца гневам і жаданнем помсціць. Шматкроць узмацніць нашыя намаганні, вынішчыць гэтую ліхую пошасць. Чые сімптомы гандль наркотыкамі і гвалт. І вяртаннем на шляхі Божыя і аднаўленнем нашай спакутаванай грамады. А мы павінны адказней ставіцца да нашых грамадскіх абавязкаў. Я папрашу вас схіліць галовы, моўчкі ўзнесці малітву. Алло, Реджі? мама, як сама? Тэлефаную нагадаць, што ў твайго брата выпускны ў гэтую суботу, і він схоча, каб ты прыехаў. Ты ж не забыў? Не забыў, мама. Реджі, не аднаму табе баліць. Ведаю, а якой гадзіне?
А 4-й. Потым мы запросили гостей на вячэру. Я приеду. Хвилинку, мам, не отлучайся. Здоров. Здоров, браце. Здоров, Джей. Пачакай, там моя маці на другой лінії. Мам, Рэджы? дык убачымся ў суботу? Чакай. Пакуль, люблю, мам. Гэй, як сам? Намуціў невялічкую справу для нас. Якую? Знойдзем таго чорнага, які забіў твайго бацьку. Проста зараз, ага, чалавеча. Добра. Ужо еду, браце. Давай, чалавеча, халера. Я не рабіў гэтага з часоў, калі я быў недапечаным смаркачом. Глянь сюды. Не, гэта не ён. А як ён увогуле выглядаў? Прысадзістыя, пастрыжаныя валасы. Вось яго машына. Дзе? На той не было абадкоў. Глянь праваруч. Ціха, гарачыя мае, вы ўсе гэта бачылі? Ну, цыркачы, гэта ж дзень народзінаў. Бач, паліцыянт. Не, гэта святар. Святара выглядае як гомік. Спадарства? Спадарня? Ці магу я вам чым-небудзь дапамагчы? Ды не, воеча. Кружлялі па раёне, шукаем якую вечарыну. Ну, вы знайшлі яе, гэта 21-е народзіны маёй дачкі. Не, мы шукалі іншае, што, разумееце? Вядома, разумею. Але як паабяцаеце, што будзеце паводзіць як след, то запрашаю. Далі Бог, дзякуй. Але гэтым разам адмовімся. Лепей яшчэ пакружляем. Ну, тады спакойнай і мірнай ночы. Чаго глядзіш? Што такое? Мы што, знаёмыя? Ды не, нічога, я проста падумаў. Добра, браце, пагналі. Дадому, да хаці. Ніяк не да пхаці. Доброславі тебе, Божа. Знойдзем таго выродка, які забіў Бенсона, і падурэм, як мае быць. Халера мяне з учора муляе. Джамал, дзе мы бачылі таго хлопца? Паўночны парк ля Лінбургу. Гэты прыдурак будзе там. Добра, ты бізнесоўца. Але што можа быць важнейшым за размову з малодшай сястрой? Тоша, не перакручвай усё. Мне проста трэба заняцца всякімі такімі справамі. А ты зоймешся сваімі. Некалькі чалавек былі паранены ў паўночным парку а палове на першую ночы. Паліцыя кажа, што гэта былі разборы гандляроў наркотыкамі, стралялі ў Фло Джэнсена і яго 4 дзетак. Халера. 8гадовую Клару Джэнсэн паранілі, калі яна спала ў сваім ложку. А вось падлетку Філіпу не пашчасціла, ён загінуў на месцы. Я размаўляю з лейтэнантам Білам Хадсонам. Якія навіны? Нічога канкрэтнага. Прачэсваем наваколле, апытваем сведак. Што было прычынай гэтага нападу? Мы лічым, што мішэнні быў Філіп Джэнсэн. Ён быў гандляром наркотыкамі, меў сувязі з кантрабандыстамі і крымінальнікамі. Іншыя ж сямейнікі зрабіліся толькі ахвярамі збегу акалічнасцяў. А якія шансы, што забойца стане перад судом? Мы перакананыя, супольныя высілкі праваабарончых органаў і грамадства прадухіліць падобныя трагедыі ў будучыні. Дзякуй. Усё па-ранейшаму. Ага. Толькі імёны мяняюцца. Чаду, Тайка.
Ой, не. Хочеш спинитися, не зважай. Так? Так. Чакайце, браце. Хвіліначку, пачакай. Ты што, дазволіш яму забраць твае грошы? Братка, што паробіш, плаці, няма дурных. Як сам, чорны? Як сам, браце? Ты парупіўся пра ўсё мінулай ноччу? Я, браце, так. І не трэба падзяк. Бач, гэтак паступаюць у сям'і. Да таго ж я быў вінен табе. Ага. Але трэба было мне сказаць. Цяміш? Даведацца пра гэта з вечаровых навінаў і невялікая радасць, браце. Хвілінку, братва. Гэй, не ўдавай, што не чуеш. Як наконт вярнуць грошы? Табе што, не падабаецца? Нармуль, браце. Ціха. Ніколі, чуеш, не пытай мяне перад маімі людзьмі. Уцяў? Уцяў. Я ж намагаюся абараніць тваю маладую сраку. Але скуль, як ты хочаш усё ведаць? Пасля таго, як выкінулі цябе, мы напаткалі тую мерзоту, якая парашыла твайго бацьку. Не пераймайся. Мы пастаялі за цябе. Джэй, браце, там былі дзеці. У гэта няма дзяцей. А чаго ты выпінаешся? Ты мусіш мне на каленках дзякаваць, што я ўходаў гэтую дрэнь для цябе. Я цябе не разумею, браце, гэта была малая дзяўчынка. Калі хлопец заступіў мне дарогу, хлопец мусіць сканаць. Усё абрыдла. Як не можаш жыць так, то зараз і скажы. І абрубім усю гэтую лухту. Што скажаш? Файна, любоў перамагла. Хадзі згуляем, я парву любога. Пачакай, чалавеча, у мяне сёе-тое засталося. Пачакай. Дарэчы, мо раскажаш тую гісторыю пра тое, як вы з Джэем трапілі пад абстрэл? Яна мне страшна падабаецца. Неблагая гісторыя, люблю ўспаміны. Дык што распавесці? Ты будзеш распавядаць гэтую клятую гісторыю 100 разоў. Хвацкая гісторыя, але мне здаецца, ўсё было не так. Ты чаго? Ты што, забыў усё? Добра, хай сабе. Паслухай, я хачу папрасіць прабачэння за ўсё. Сам не ведаю, чаму мне собіла сказаць тое. Не бяры да галавы. Табе пашэнціла. Я ўжо быў хацеў забраць свой прэзент. Прэзент? Так. Які прэзент?
Дякую, Піт. Як там у турме? Калі я туды трапіў, дык ужо ў першую ноч не баяўся. Я глянуў на тых фраеркоў у аўтобусе, некаторыя з іх баяліся. Шмат хто намагаўся выглядаць крута, распальцоўкі і ўсё такое. Гаманілі на поўны голас. Думалі, пэўна, чым гучней будуць гаварыць, тым менш да іх будуць чапляцца. Мне нават цяжка ўявіць, што гэта такое. У першую ноч новых фраеркоў апусцілі, выбілі ўсе духі, згвалцілі, але ж ніхто не прыкляпаўся да мяне. Выдавала, што яны хацелі, каб я расслабіўся, каб заспець мяне знянацку. Гэтак мінуў тыдзень. Аднойчы 5 зэкаў завіталі да мяне ў камеру і лупцавалі мяне якую гадзіну. І потым, як нічога, ніякага, сышлі. Ведаю, ты ім адпомсціў. Не. Бачыш, яны супраць мяне нічога не мелі, проста хацелі, каб я зразумеў, што няважна, ці я дужы, ці я круты, мяне заўжды можна дастаць. Я іх за гэта паважаю. Яны мне дапамаглі як бацька. Што ты пляцеш, які бацька? Прыйшоў адведаць старога малайчына. Няважна, што зрабілі мне яны, раўнуючы з тым, што рабіў мне мой бацька штодзень усё маё жыццё. Мой бацька падрыхтаваў мяне да ўсяго, ён навучыў мяне выжываць без яго, навучыў па-свойску. Мусіш сказаць яму дзякуй. Я так і зрабіў. Гэй, чалавеча, ты мяне расчуліў. Я табе сёе-тое пакажу. Што? Бач ты. Ты цяпер гуляеш у стралялку? Ага, з гэтым хлапцом. Гэта што, 9? Дзякуй, Джей. Дзякуй. Час пусціць яго ў ход. Я гатовы. Мама? Что за... Мам? Гэй, мам. Мам, прабач, спазніўся. Ну, спазніўся, ну так. Чаго? Чаго, глянь ты на сябе. Выглядаю няблага. Што? Як сам, браце? Пашана, братку. Навязалі табе гальштук і павялі на брошку. Зусім здурнелі. Хадзем, пакажу тое-сёе. Што яны з табой твораць? Хадзем. Выглядаеш, каратуля, шыкоўна. Джей, ты ж са скуры вылузваешся, каб брата забілі. Твой брат цямны хлопец. Пакінь нас у спакоі, зрабі ласку. Не магу я. Бач, Рэджы наш чалавек. Хто ім запякуецца на раёне, хто? Вось я і мушу выкладаць яму вулічныя навукі. Ты тут лішні і чужы. Пасядзі, пачакай у машыне.
Мае спачуванні. Далі грошей. 1, 2, 3, сотка. 1, 2, 3, 200. Вінс, що тут у тебе? Нічого, мама. Де ти узяв? Отдай. Отдать что? Я ж Отдай їх нічого. мне. Мама. Мама. Холера. Як ти можеш сюди приходити і поводитися як йолуб? Ездить по лужку, крутить гучную музыку, приводить у мой дом забойцаў. Што, павагі да сям'і зусім не засталося? Слухай, сястрычка. Я табе не сястрычка, і ты, дарэчы, не братка. Я цябе на вылёт бачу. І ніколі, чуеш? Ніколі не прынось грошы свайго бацькі сюды. Я просто спрабую дапамагчы. Грошы і з грошы, мама. Ты ведаеш, як я стаўлюся да яго грошай. А табе яны даспадобы. Ты думаеш, што грошы могуць купіць здараванне? Як ты можаш казаць штосьці кепскае пра тату? Я твоя маці. У цябе няма грошай на святочны стол, а ён, прынамсі, плаціў па рахунках. Ён купляў ежу. Ён апекаваўся мной, ён любіў нас. У цябе няма права ганьбіць яго. А як наконт мяне? Як наконт нелюбові да мяне? Валі адсюль і не вяртайся, пакуль ты, братка. Прэч. Прэч. Джей, поехали, братья. Ну, думаю, самый час ехать. Чаго такі панылы? Што завяў? Абрыдла гэта фальшывае брыдоцце, браце. Абрыдлі гэтыя людзі. Мы разумеем, што ты зазнаў. Што вы, ліха вас бяры, разумееце? Так і ёсць, яны, маўляў, ведаюць, пра што ты прайшоў. Ну так, што яны ўвогуле ведаюць пра мае выпрабаванні. Толькі таму, што яны прыйшлі на бацькава пахаванне, яны ведаюць маё жыццё скулля. Я ведаю, за што ты кажаш, браце. Яны спрабавалі павесіць гэтае лайно на мяне, калі я праходзіў выпрабавальны тэрмін. Цыму ж жаўчым, забіваю я, бо заб'юць мяне. Так што ўсё ўсенькае я ведаю. Няма ні правільнага, ні няправільнага, ні добра, ні зла. Вось што мацуе мяне. Яны хочуць, каб я быў ахвярай скулля. Я дам дыхту ім да таго, як яны дадуць мне. Далі Бог. Маеш рацыю. А выперадзіць атаку ударам слушна. Глянь, хто на дроце. Ага, як сам, браце. Так, браце, ўжо ляцім. У нас тут справа вытанцоўваецца. Якая? Спакойна, мы ж хвацкія хлопцы. Перад Грынвудам направа. Мне падабаецца быць чорным. Гэтаму няма рады. Мы шчасліўцы. Здурнець можна. Пакуль нічога, але мы пераследуем яго, ён будзе тут. Ну, файна, паедзеце ўсе і даробіце пачатае. Мы заапякуемся ім. Дык вы самі заапякуецеся? Мой брат Карэджы не ў гуморы, ён дастане яго. Направду, вялікі хлопчык. А цяпер рабі дакладна, як я скажу, добра? Можна глытнуць? Так, давай, браце.
Давай. Давай зробім гэта. Давай грошы. Давай грошы. За $40 ты можаш забіць? Можа, і магу. Гэта ўсё, што я маю. Ты ж не будзеш забіраць людское жыццё за саракоўнік. Ты думаеш, я буду дудукаць з табою? Паўзі сюды. Калі забраць людское жыццё для цябе каштуе $40, гэта азначае, што і сваё жыццё ты ацаніў настолькі ж нізка. Ты забіваеш усё, звароту няма, жыццё ніколі не будзе ранейшым. Ты, можа, ўжо ведаеш пра гэта? Нічога я не ведаю. Хвілінку, я ведаю цябе. Не ведаеш. Рэджы, не вінаваць сябе за смерць бацькі. Ты моцна спакутаваны, але забойства чалавека ўсё толькі пагоршыць, і забойства адназначна не верне бацькі. Ты пэўны, што ты ведаеш мяне? Думаеш, ведаеш? На калені, мерзота. На калені! Божа, ён цябе зараз не выратуе. Зараз я мушу прасіць літасці. Калі я папрашу, гэта будзе азначаць, што хлопец ужо саграшыў. Гэта лухта цябе не выратуе. Калі гэта мае адбыцца, ўсё, што я хачу папрасіць, гэта правільны шлях, якім я мушу сыходзіць. Ну і дзе твой Господ цяпер? Усё, што я прашу, каб ты выратаваў гэтага брата. Усё ў тваіх руках, я не ведаю, што рабіць. Маліся. Я размаўляў з гэтым братам, як толькі ўмеў. Думаю, усё залежыць ад цябе, я гатовы сысці. Не, няма пра што турбавацца. Божа, ўсё ў тваіх руках, я не ведаю, што тут рабіць. Што будзе? Рэджы. Давай, браце. Трэба даваць драла. Рушым. Халера, захапі пісталет. Я забіў яго. Я гэта зрабіў. Я забіў яго. Так і ёсць, ты даў рады. Я ганаруся табой. Давай, паехалі. Мы вядзем рэпартаж з цэнтру горада. Грамадства шакаванае навінамі пра другое за гэты месяц забойства. Вядомы грамадскі дзеяч быў забіты ля банкамата. Вялебны Джеймс Пекер быў застрэлены ўначы колькі імгненняў пасля таго, як паклаў на рахунак штотыднёвае ахвяраванне сваіх прыхаджанаў. Следчыя не кажуць, ці ёсць сувязь паміж учорашнім забойствам святара і расстрэлам сям'і на мінулым тыдні. Рэджы, не вінаваць сябе за смерць бацькі. І забойства адназначна не верне бацькі. І гэта толькі пытанне часу, пакуль ён зноў не ўкляпаецца ў крымінал. У цябе ёсць усё, чаго можна толькі пажадаць. Я хачу, каб ты гэта скарыстаў. Усё, што я прашу, каб ты выратаваў гэтага брата. Пачынай быць тым, хто ты ёсць. Хто ты ёсць.
Даруй. Даруй, я не хотел. Я Алиша. Я Реджи. Я тебе памятаю. Мой тата прамаўляў на пахаванне твайго бацькі, так? Ага, прамаўляў. Дзякуй, што прыйшоў. Не трэба дзякаваць. Я проста праходзіў сюды і захацеў аддаць павагу твайму бацьку. Зараз табе будзе вельмі, вельмі цяжка. Ты тут, пэўна, адзіны, які ведае, як я цяпер пачуваюся. Рада была цябе бачыць. Я таксама. Яшчэ раз дзякуй, што завітаў. Калі захочаш паразмаўляць, звані мне. Абавязкова. Бывай. Мама? Так. Што гэта? Гэта бацькава. Ён пачаў гэты дзённік, калі ты была малой. Ён усё жыццё занатоўваў думкі. Занатоўваў пачуцці, свае малітвы, свае мары наконт цябе. Можна пачытаць? Думаю, будзе выдатна, калі ты возьмеш і пачытаеш. Гэта нібыта паразмаўляць з ім. Здароў. Реджи, браце, як сам? Як жытка, чалавеча? Працую патроху. Я размаўляю тут з лекарамі, адвакатамі і індзейскімі правадарамі. Што захацеў, тое атрымаў. Ходзяць сюды, як зачараваныя. Зразумеў, братка. Здароўкі, Джей. Як маешся, хлопча? Ты запозна, я думаў, прыйдзеш, папрацуеш. Так. Я тут заехаў на яго пахаванне. Пахаванне? Пачакай. Гэй, зрабі ласку, скажы Люку, каб пераправерыў рахунак. Без бухгалтарскай кнігі. Я вярнуся праз хвіліну. Ну, скажи мне, што цябе не было на пахаванні? Ну, скажы, што ты разумнейшы. Сыне, гэта не гульня, гэта ўсё сур'ёзныя справы. Я ўсім гэтым займуся. За мяне ты можаш не пераймацца. Маю надзею. Бо я не дазволю нікому заступаць мне дарогу. І табе таксама. Уцяў? Хвост пісталетам, браце. Калі будзеш гатовы выйсці, звякні. Ясна? Ясна? Так. Увечары пазвані. Набяру цябе. Тоша? Дзе ты быў? Я напісала колькі смс-а, калі яны не дайшлі. Ну так, у мяне новы нумар, стары мабільнік здох. Слухай, дзе мама? Пайшла з Вінсам у краму, яна турбуецца за цябе. А ты як? Нядрэнна.
Скажи маме, что я у парадку. Згода. Рада, што ты пазваніў. Рэджы, ты не супраць, каб я пабыла на выхадных у бацькавым доме? Мне трэба пабыць без мамы, разумееш? Вечно ты нешта прыдумаеш. Давай прыходзь. Ключы ты ведаеш дзе. Але не чыні бардак у доме. Добра, дзякую. І Джэй шукаў цябе. Не кажы яму, што размаўляла са мной, чуеш? Добра, не скажу. Калі ён ператэлефануе, магчыма. Добра. Дай свой новы нумар. Дай я гляну на запакоўцы. 5950187. 87, добра. Скажу маме, што ты званіў. Добра. Забі зяпу, ціха. Не. Давай грошы. Грошы давай. У машыну сядай, у машыну. Забі зяпу. Сюдой, сюдой. Стаять, не рухаться, я выратаваў яе. Не рухаться, стаять, ты таксама. На колени. На колени. Ты думаешь, я поверыў, што ты сюды прыйшоў чагосьці там прыкупіць? Мне пляваць, у што ты паверыў. Колькі можна пытаць адно і тое ж. Я ж буду адказваць адно і тое ж. Я не ведаю яго. Чуеш, што я кажу? За сценкай твой паплечнік, і ён ва ўсім прызнаўся. Кажа, ты ўсё і распрацаваў. Ты хлусіш, я з ім не знаёмы. Ты ведаеш, што гэта праўда. Не ўспамінаеш? Гэты пісталет мы забралі ў твайго паплечніка. Ён кажа, пісталет твой. Ён твой, Рэджы? Не, нічога не кажы. Можа, ты хочаш адваката? Ды не трэба мне адвакат. Я ж нічога не зрабіў. А, гэта ты? Дзе Рэджы? Я чуў, яго мабіла не ў парадку. Не ведаю. Ён пра гэта нічога не казаў. Дык вы размаўлялі? Так. Я сцёр ягоны нумар. Можаш даць? Пачакай хвілінку. Алло? Прывітанне, Рэйкі, моя радасць, як маешся? Ой, не, файна. Проста я толькі што выйшла з душа. Дык калі ты заедзеш? Файна, ага. Не. Гэй, красуня, я пайшоў. Ты па мне тужыш? Здаецца, у вас шчаслівы дзянёк, спадар Купер. Ваша версія супадае са сведчаннямі ахвяры. Капітан сказаў, што вы, верагодна, выратавалі ёй жыццё. Дык вы вольны. Дзякуй, афіцер.
Алло, Гэта Аліша? гэта я. Вітаю, гэта Рэджы. Памятаеш, мы сустракаліся на хаўтурах? Я ведаю тебя, Рэджы. Не ведаю, што сказаць. Увогуле нармальна, што я званю? Проста не ведаю, ці нармальна гэта. Абсалютна. Як маешся? Нармалёва, а ты? Рэджы? Вітаю. Заходь. Радая бачыць цябе. Я таксама. І не зважай, што кажа Аліша, я не кусаюся. Спачуваю з прычыны смерці вашага мужа. Дзякуй, Рэджы. Дзякуй. Мае спачуванні наконт бацькі. Чула, ён быў вельмі добры чалавек. Ну, добра, шчыра запрашаем. І кветкі ты прынёс такія прыгожыя. Тут ружы і яшчэ... Але гэта... Не, вельмі прыгожыя. Ага, я буду. Буду. Наконт таго пісталета, што знайшлі пасля нападу ў гандлёвым цэнтры, лабаранты знайшлі на ім сляды крыві. І трэба шукаць чалавека з адпаведнай скурай. Званіў лейтенант Билл Хадсон, ён настойвае, што забойствы ля банкамату ў доме звязаныя, і нейкі мясцовы святар. Што вы тут творыце? Што ты робіш? Я тут жыву, вымятайцеся. Ведаеце што? Я яму зараз. Рэджы, гэта Рыкі. Ты што вытвараеш з маёй сястрой? Шпіндзёхай з маёй хаты. Я не веду. Прэч, вочы б мяне цябе не бачылі, хлопча. Рэджы. І каб я не бачыў больш тваёй морды. Рэджы. Забі зяпу. Цяпер кожны сабака на раёне будзе ведаць, дзе я жыву. І не вяртайся. Рыкі, я табе пазваню. Нікуды ты не пазвоніш. Дамоў. Рэджы, досыць. Як ты можаш быць такі злосны? Я не ведала, што ты так хутка вернешся. Ты ж казаў, што ў цябе справы. Слухай, не вядзі усялякіх выблядкаў дамоў. Выблядкаў? Гэта Рыкі, мой хлопец. Я б не прывяла каго іншага. Слухай, паслухай, мне пляваць, як яго завуць Рыкі, ці Мікі, ці Фрыкі. Пляваць проста, не вадзі іх сюды, зразумела? Так. Боже ты мой, хадзі сюды. Ты ведаеш, што зробіць са мной мама, калі з табой што здарыцца? Так. Добра, зорачка, я люблю цябе. Файна, слухай. Слухай, Джей, ды што з табой добра выглядаеш? Ведаеце нас, салют? Гэта Джей, Лут. Ага, хваска тут у вас добра.
Дзякуй, Рэджы, мне спадабалася. Мне таксама рады, што ты не сумуеш. Ну, відаць, я чалавек не адзінка. Джэй, што ты тут робіш, браце? Дзе ты лазиш, бадзяга? А гэта хто? А, Аліша, гэта Джозеф. Джозеф, гэта Аліша. Кліч мяне Джей Боун. Рада пазнаёміцца, Джозеф. Бачыў я, дзе ты хаваўся. Ты памятаеш сваіх? Джамала? Джамал. Ага, як сам, браце, як сам чалавеча. Што будзем рабіць? Зорка, можа, пачакаеш у машыне? Хутка буду. Халера, у цябе файная цёлка. Трэба, чалавеча, пагаварыць. Ды што такое, браце? Ты стаў чуллівы? Зведаў пачуцці да дачкі святара? Халера ясная. Ты думаў, я яе не пазнаю? Ты чаго мне ўсё псуеш? Ды не, я перастрэў яе па дарозе ў бар. Ну, выпілі разам, разумееш, гэта не гульня. Парві з ёй зараз жа. Добра, я кантралюю сітуацыю, не пераймайся. Не спакушай мяне, браце. Разумееш, з той гісторыі са святаром я на ўзводзе. Усё стаіць перад вачыма. Халера з тым святаром. Ён сваё заслужыў. Ён выдыгаўся, яго ўтаймавалі. Усё тут ясна. Цяпер будзеш казаць мне пра ўсё. Вось што ад цябе патрабуецца, ясна? Так, але ясна. Ясна. Аліша чакае, трэба ісці. Пагаворым пазней. Пра што балакалі? Сузор'я Арыёна? Ага. Хто гэта быў? Хто? Джэй? Стары сябра, мы раней жылі поруч. Але я доўга яго не бачыў. Вы палаяліся ці што? Ды не, ён проста хацеў распытаць пра сякія такія справы. Ты нічога не хочаш распавесці? Ды не, а чаго пытаешся? Не ведаю, ты паводзішся загадкава. Загадкава? Нічога не загадкава, проста не хачу псаваць цудоўную ноч. Палінезія ці якое іншае дзіўнае месца. І тады ён узяў на пракат яхту, і мы выйшлі ў мора, і яхта села на мель. І трэба было на невялікай лодцы перабрацца на выспу. Дык яхта захрасла пасярод акіяну? Так, яны ўзялі лодку і пачалі плыць. Яны паглядзелі адно аднаму ў вочы, і сонца села за даляглядам. Іх вочы зрабіліся вялізныя. Каханне з першага позірку. Ды з якога першага? Не веру я ў каханне з першага позірку. А ў што верыш?
Не ведаю. Цяпер усё такое штучнае, ведаеш. Вось калі адкрываешся людзям, пускаеш іх да сябе ў душу і выказваеш сваю любоў. Гэта спрашчае для іх, каб усадзіць табе ў спіну нож. Разумееш, да чаго я? Значыць, сям'я, сябры, ўсё без сэнсу. Чым больш ты іх любіш, тым больш ты іх падпускаеш да сябе. Я ведаю, што кажу. Ты хочаш сказаць, што чым бліжэйшыя людзі, тым ім прасцей прычыніць табе боль? Ведаеш, мой бацька аднойчы сказаў, адзінае, на што ты можаш разлічваць, гэта на тое, што людзі робяць памылкі. Таму ты мусіш дараваць. Вось што такое любоў. Любіць — гэта дараваць. Дараваць, кажаш? Як там бізнес? Ну, дзяўчаты не падвялі. Як па праўдзе, дык сёння найлепшы дзень тыдня. А чаму ты тут? А дзе мне быць? На Карыбах, у Францыі, у Голлівудзе. Слушная прапанова. Калі паедзем? Па праўдзе, я нікуды не збіраюся. А ты давай, куды захочаш. Ты можаш рабіць, што хочаш. Адно прыкладай да гэтага галаву. Сапраўды. Ды ты што? Добра, дзякуй. Што такое? Яны знялі адбіткі сляды крыві з пісталета з гандлёвага цэнтру. Памятаеш таго лейтэнанта Гадсана з 22-га пастарунку? Так, і што? Адбіткі і кроў адпавядаюць забітаму святару. Ёсць толькі адна праблема. Якая? Я ніколі не чуў пра таго хлопца, у яго няма прыводаў. А наконт другога хлопца? Пакуль не ведаем. Але я шукаю яго па ўсім штаце, можа спатрэбіцца ваша дапамога. Ды калі заўгодна, толькі званіце. Лейтэнант? Клайн, прынясі мне справу Пекера. Well, I'm manipulating melodies to make MCs freeze. Neck and wrist stay polar to negative degrees. I'm iced up, skate on it, got game, hate on it. Throw the I won't catch it. Real niggas can wait on it, they want it. No, they own it. When I fall in the club, I'm underground like underwater with no need for a sub. Flatline your flesh, shells pump like blood cell flowing through your vein. The G-Star OG Mac, remember the name. Grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas before, know how to use them. 4 cock it back slow, now I'ma let it blow. 6 nigga, this is how you get dough. 1 grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas. I love you, Alicia. Ты мне вельмі падабаешся, Аліша. Знікла зараз жа.
Опусти зброю, виходь з руками на голові. Опусти зброю. Виходь з руками на голові. Спадар Браўн? Так. Калі вам цікава, дык мы вас арыштавалі праз наводку. Можна мне цыгарэту якую? Вядома, Клайн. Да тваіх гешэфтаў не прыкляпацца, Джэй. Ты цяпер не мачаеш рукі ў брудзе, ўсё робяць твае памагатыя. Яны нават пачалі забіваць замест цябе. Якраз зараз я і папрашу свайго адваката. Вядома, мы толькі адвядзем цябе назад у камеру. Або не паклічам адваката. Дык тады мы, можа, запішам, што ты самохаць завітаў сюды. І ты не арыштаваны, а супрацоўнічаеш са следствам. Уважліва слухаю. Нам трэба інфармацыя. Што ты ведаеш пра забойцу Джеймса Пекера? Так, я чуў пра гэта. Невясёлая гісторыя. Мы перакананыя, што ты ведаеш сёлетую на гэты конт. Хто вам сказаў? Што ты ведаеш пра хлапца, якога завуць Рэджы Купер? Хто, Куп? Ну, сэнсе Купер? Дык ён з нашага раёну? Якое ён мае дачыненне? У нас ёсць сведкі, што вы кантактуеце, мы ведаем, што вы абодва ў час забойства бадзяліся паблізу. Сведкі чаго? Якія сведкі? Няважна. Ты ж прасіў адваката. Джэй, у нас усё схоплена. Маем поўны набор. Супраца з крымінальным элементам, кіраванне ў нецвярозым стане і крадзеж маёмасці. Дык што? Можа, спадару Браўну трэба больш пабыць у камеры? Гэта без патрэбы. Ну, кажы. Ведаю, у вас на мяне нічога няма, але вы можаце папсаваць кроў. Таму ў маіх інтарэсах распавесці, што я ведаю. Вы даеце мне 2 сутак, і я сёлетую разведаю, і тады мы зможам скончыць гэтую прыкрую справу. Суткі.
Хто ти, Реджі Купер? Чаму ты ўвесь час пытаеш, хто я? Мне здаецца, я цябе ведаю. Але часам не. Праўда? Ты з'явіўся ніадкуль. У нас было одно адзінае спатканне, і мы неразлучныя. Ці ж не дзіва? А што? Што ты хочаш дазнацца пра мяне? Што я недасканалы? Не хачу цябе засмучаць. Я недасканалы. Памятаеш, ты сказала, што было, тое прайшло. Гэта неяк звязана з тваім бацькам? Або мы не можам проста расслабіцца. Чаго ты ўсё вечна пераводзіш на гэтую слязлівую лухту? Не хачу пра гэта размаўляць. Добра. Згода. Вы, лейтенант, не дагаворваеце. Мы знайшлі пісталет, якім, верагодна, забілі вашага мужа. Дзе знайшлі? Не магу вам сказаць. Я зразумела. Дзякуй. Мне трэба задаць вам колькі пытанняў. Распавядзіце ўсё, што вы ведаеце пра маладога Реджі Купера. Ён мой хлопец. Калі вы пазнаёміліся? 3-4 месяцы таму, а што? Як добра вы яго ведаеце? Няблага, мы вельмі блізкія. Што такое? Якое дачыненне да гэтага мае Реджі? Можа, і ніякага. Скажыце, дзе і як вы пазнаёміліся? Ён прыйшоў на хаўтуры па тату. Тата прамаўляў на пахаванні Реджавага бацькі. Бенсона Купера. Так. А чаму вы пытаецеся пра Реджі? Хочам праверыць усе версіі, спадарыня. Скажы, Аліша, можа, ты заўважыла штосьці незвычайнае ў гэтым хлопцы, у сэнсе, чым бы ты хацела падзяліцца? Не, нічога такога не прыходзіць да галавы. Добра. Дзякуй за вашу ўвагу, дзякуй, што адказалі на пытанні. Пакуль, Аліша, рады быў пазнаёміцца. Я таксама пакуль. Як што адшукаеце, званіце. Мы маем права ведаць. Будзем старацца. Дзякуй за сустрэчу. Так, Прывітанне, Реджі. што здарылася? Прыходзіў следчы, задаваў шмат пытанняў пра цябе і тату. Следчы? Што казаў? Пытаўся, як мы пазнаёміліся. Як мы пазнаёміліся, Реджі? У сэнсе як? Ты ж ведаеш. Так, але чаму ты прыйшоў туды? Аддаць павагу, Зорачка, а якія іншыя пытанні? Здаецца, ты кажаш няпраўду. Наконт чаго, ясачка? Гавары праўду, мне гэта трэба. Ты ведаеш, што пра смерць майго таты? Аліша, паслухай. Я слухаю. Ты мяне кахаеш? Ты мяне кахаеш? Пэўна, кахаю. Напэўна. Аліша, ты ж ведаеш, ты для мяне ўсё. Ты ведаеш, што я ніколі не зраблю табе шкоды. Ведаеш? Так, ведаю. Ну вось. Проста сёе-тое цяжка патлумачыць. Што менавіта? Што ты маеш на ўвазе? Я не ведаю, Зорачка. Зорачка, мушу бегчы. Не ведаю, трэба ісці. Реджі? Реджі!
Осторожно, молодой человек, я только что с больницы. Прабач за гэта, стары. Не бяры да галавы. Здоров. Что такое? И не пытай. Ты про что? Ты Пекер. Не разумею ні халеры. Той белы з гандлёвага цэнтру не забойца. Падчас забойства святара гэты ідыёт быў у турме. А з другім, з Купером, што? Я магу звязаць Рэджы з Джэем, я магу звязаць Джэя са святаром, але я не магу звязаць нікога з іх з месцам забойства, мне трэба дадатковыя звесткі. Што з відавочцамі? Клайн, я не ў гуморы, мне тут працаваць трэба. Я не жартую. Што? Я прыйшоў, каб сведчыць пра забойства. А чаму толькі цяпер, спадар? Чаму ж не раней? Да сёння я быў у больніцы. Рад, што акрыялі. Дык што вы бачылі? Я ездзіў у краму з садавіной, і па дарозе назад я зазвычай еду ля ракі, але там ішлі дарожныя працы. Я завярнуў на цэнтральную, ведаеце, дзе гэта? Ля банка. І я бачыў хлапцоў, што рабавалі таго прыстойнага дзядзьку. Вялебнага. Пекера? Во, вялебнага пікера. Я хутка з'ехаў, бо не ведаў, што будзе далей. Я ехаў, каб паведаміць у паліцыю, але тут я пачуўся вельмі дрэнна. Потым я развярнуўся і паехаў назад. Было запозна, пікер ляжаў на зямлі, нежывы. А вы твар яго бачылі? Бачыў, у мяне добрая памяць. Гэта быў ён. Надоечы бачыў яго здымак у газеце. Ды не, я маю на ўвазе хлопца са зброі. Дзеля гэтага я і прыйшоў. Спадар Коўдзі, дайце я дапамагу, вось. Гэта той хлопец, якога вы бачылі ля банкамату, так? Дайце глянуць. Не спяшайцеся. Не, не думаю, што я бачыў яго раней. Спадару, гэта вельмі важна. Вы пэўны? Так. Я ж кажу, у мяне добрая памяць. Але я рады, што вы злавілі другога. Якога другога? Ну, таго, які толькі што выйшаў з гэтага будынка. 14 чэрвеня. Алішы 21 год. Жонка згатавала файную вячэру. Я быў уражаны сустрэчай Джэй Боўнам. Я не ведаў, што ён вызваліўся. Бенсон Купер і я далі інфармацыю, якая дапамагла пасадзіць яго на лаву падсудных. Рэджы. Рэкі, мне трэба ісці. Нехта прыйшоў. Пазвані мне ўвечары. А, гэта ты. Бывай, Джэй. Сам зайду.
Мне зразумела. Реджі, ти тут? Боже ти мой. Тоша, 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 ти ў парадку? Што здарылася? Прачынайся. О, Боже, будь з ёй. Я зараз. Мама, что такое? Не магу размаўляць, трэба ісці. Пазваню, як змагу. Что там? За чорных хлопцаў, якіх няма з намі. Дык як будзем дзейнічаць, босс? Гэтым разам я буду тут. Добра. Мама? Мам! Мама! Прывітанне. Дзе ты быў? Як сам, браце? Дзе мама? Дзе ўсе? Не ведаю. Мама лётае дзесьці. Нешта з Тошай, не ведаю. Ты ўвогуле пра што? Не ведаю, браце. Яна тут увіхалася. Мама сказала пазвоніць. Я думаў, ты ніколі не вернешся. Вядома, я вярнуся. Дзе тэлефон? Трэба пазваніць. Не ведаю, быў тут. Выйдзі на хвілінку. Добра, ага. Гадсон слухае. Лейтенант, мяне завуць Реджі Купер. Слухай, Купер, трэба паразмаўляць. Я ведаю, усё скончана, я еду. Добра, давай. Але табе сёе-тое трэба ведаць. Што? Я наконт Джей Боуна. Калі ты бачыў яго? Не ведаю, нядаўна, а што? Мы думаем, ён хоча забіць цябе. Вось што. Джей? Бон Браўн, карацей, ён можа прыйсці па тваю душу. Павесь слухаўку. Што ты тут робіш? Парадкую справы. Чаго ты не дарабіў, а зараз, смаркач? Сядай. Сядай, не торкайся. Ну, заб'еш мяне, Джей? Вось як усё павярнулася, заб'еш? Прадажнік. Я табе больш не веру. Прадажнік? Калі я даносіў на цябе? Мне ёсць што губляць. Ты ж ведаеш, што я не забіваю невінаватых, так? Я забіў твайго бацьку. Што ты сказаў? Я забіў твайго бацьку. На што? Бо твой бацька прадажнік. Які бацька, такі і сын. Я толькі аднавіў справядлівасць. Але табе я дам шанец, якога не мелі ні я, ні твой бацька. Хіба гэта быў ты? Ты любіў бацьку? Нашто ты забіў яго? Цябе трэба прыстрэліць, як паганага сабаку. Націсні на курок. Так, я любіў бацьку. Давай поскудь. Націсні. Я заб'ю цябе. Скінь мяне ў пекла, давай. Я не буду рабіць гэтага яшчэ раз. Я не ты.
Гэта ж быў той святар. Я ведаю. Гэта не для мяне. Алілуя! Ты ўзбіўся на шлях веры. Рэлігія тут ні пры чым. Я любіў цябе, як брата. А ты вучыў мяне ўсякай дрэні. Ты быў мне братам, браце. Не. Я любіў цябе, як брата. Мяне лепей баяцца, а не любіць. Я тебе не боюсь, Джей. Што? Я зрабіў, што зрабіў. Для сям'і. Я твоя сям'я. Лут была твоя сям'я. Джамал. Раён твоя сям'я. Як ты да нас, так і мы да цябе. Вось як гэта працуе. Але ты забыў. Забыў, адкуль ты. Што, Джей, забыў, адкуль я? Так. Ага, давай. Я вырашыў. Я здамся. Раскажаш, што я зрабіў. І я не возьму цябе з сабой, браце. Ты не ўцяў, я не пра тое, што ты зрабіўся святаром, я пра тое, чаго ты не зрабіў. Ты пра што? Пра што гэта я? З чаго ты ўзяў? Што можаш каго-небудзь забіць? Ты нават з яго не стрэліў. Стой на месцы. Думаешь, ведаешь меня? На колени. На колени, мерзота. Божа, ён цябе зараз не выратуе. Зараз я мушу прасіць літасці. Калі я папрашу, гэта будзе азначаць, што ты ў бядзе. Правільны шлях. Ну, дзе твой Гасподь цяпер? Шлях, якім я мушу сыходзіць, усё ў тваіх руках. Я не ведаю, што рабіць. Бяры, што павінны забраць. Трэба было думаць пра сваю скуру. Ты чаго такі зламысны? Бо не з табой. Скажы братку Ісусу, што ўсё нармальна. Реджи, трэба выбірацца адсюль. Рушым. Халера. Хапай зброю. Я не страляў. І я забіў яго. Ты не створаны для такіх гульняў. Ну, няважна. Я не забіваў. Не забіваў. Памірыся з Ісусам, Реджи. Кинь зброю. Бач ты, малы Вінс гуляе ў вайнуху. Я не гуляю, Джейн. Кинь зброю. Цаню прапанову, але мушу, малы, перабіць табе понт. Джейн, не прымушай мяне страляць. Смальні, браце.
Брат тут ні до чого. Давай, хлопче, смальні, паціху, патроху. Джозеф, я разнясу твою мозгаўню. Не прымушай мяне. Думаю, тады заб'е малы. Кінь зброю. Вінс! Вінс! Я ў норме. Я пацэліў, усё нармальна. Хараство. Жыццё цяжкое. А гэта лёгка. Вы калі-небудзь рабілі такое, аб чым потым моцна шкадавалі? Ты пра што? Што б вы зрабілі, калі б можна было павярнуць машыну часу назад? Толькі на хвіліну. На якую гадзіну? Я б зрабіў вельмі добрае, для каго я люблю. Мне б спатрэбілася больш за гадзіну, згодны. З пісталета, які мы забралі, не забівалі Пекера. Балістычная праверка абвяргае, але, думаю, ты ведаў пра гэта. У нас ёсць відавочца. Ён бачыў 2 чалавек. І ён спраўдзіў асобу забойцы, гэта Джэй. Ты ж, вядома, не ведаеш другога чалавека. Ты яму больш нічога не вінаваты, усё скончана. Скарыстай шанец і пачні ўсё наноў. Добра? Вялікі дзякуй, лейтенант. Мы ж больш не сустрэнемся? Не. Што скажаш, я слушна зрабіў? Дарэчы, я праверыў, што ты прасіў. Ну і? Пісталет Джэя нават не быў зараджаны. Ну і што, па-твойму, гэта ўсё значыць? Як яна? Яна нервуецца. Прабач. За ўсё. Чыталі Сымон ды Руся. Grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas before, know how to use them. Cock it back slow, now I'ma let it blow. 6, nigga, this is how you get dope. Well, I'm manipulating melodies to make MCs freeze. Neck and wrist stay polar to negative degrees. I'm iced up, skate on it, got game, hate on it, throw the
I won't catch it. Real niggas can wait on it. They want it, know they own it. When I'm all in the club, I'm underground like underwater with no need for a sub. Cause I float in a choke adversaries, rhyme to death. When you hearing nothing but lyric with the bass and treble clef. So deaf, motherfucker that I can't hear shit. Keep on walking while she talking before I empty the clip. Got a problem, I can solve it. The solution's the G. With fairy tales of females prostituting for free. Put you to test, yo, my heat rip through Teflon vest. Red dot the chest, just to flatline your flesh. Shells pump like blood cells flowing through your vein. The G-Star OG Mac, remember the name. Grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas before, know how to use them. 4 cock it back slow, 5 now I'ma let it blow. 6 nigga, this is how you get dough. 1 grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas before, know how to use them. 4 cock it back slow, 5 now I'ma let it blow. 6 nigga, this is how you get Welcome dough. To the land of G's, hardcore may it seem. My dream team carrying weight like a triple beam. It seems too many envious foes plotting to get me like a motherfucker. Now I'm screaming tricks, are you with me? If you is, holler if you hear me, do that shit. I'll be floating with my niggas, extra rounds in eclipse. Hollow tips pointed at the dome, you leave me alone. Cause see now I'm in the zone, F with the 4-5 chrome, ready for danger. Ready to bust, I'm fabulous, ridiculous. How I grab drawers and rips the guts. I hit the cut, killer get my smash on. After I go get my smash on, I get my cash on. Trick, I'm down for my paper. Rhymes are your fade is taper. Sitting in the back, cold caper. That's what I do. Slang I use when I rip up mics and fuck up the whole crew. What? Grab a full clip, 2 top loose lips, 3 had gas before, know how to use them. 4 cock it back slow, 5 now I'ma let it blow. 6 nigga, this is how you get dope. We get dirty, dirty. Gangsta, gangsta, my niggas grinding till the morning early. Making sure they